Psych2Go – гэта лічбавая медыйная арганізацыя, якая павялічвае свядомасць аб ментальным здароўі, прадстаўляючы тэмы па псіхалогіі засваяльным і знаёмым чынам. Калі ласка, падзяліцеся кантэнтам з тымі, каму ён патрэбны. Дзецям заўсёды варта чакаць ад бацькоў любоў і клопат. Але што калі бацькі таксічныя? Што б вы адчулі, калі б я сказаў вам, што ў 2008 адміністрацыя па справах дзяцей і сем'яў з Міністэрства аховы здароўя і сацыяльных службаў ЗША паведаміла, што больш за 50 тысяч дзяцей афіцыйна лічыліся ахвярамі эмацыянальнага гвалту. Незалежна ад таго, ці абразлівыя словы балючыя, яны могуць пакідаць шрамы і ўспаміны і на кароткі перыяд, і на ўсё жыццё. Балючыя выслоўі могуць прыходзіць ад любімых людзей, накшталт бацькоў, і псіхалагічны і эмацыянальны ўрон могуць шкодзіць многім людзям, асабліва дзецям. Тое, як бацькі расцяць сваіх дзяцей і паводзяць сябе з імі, закладвае падмурак, на якім будуецца іх асоба і самаацэнка. Як даведацца, што хтосьці з бацькоў ці выхавацеляў таксічны? Вось 8 прыкладаў таго, якія словы таксічных бацькоў могуць уплываць на жыццё дзіцёнка. Першае. Крыўдныя словы адносна знешняга выгляду. Ты выродлівы, надта тлусты, надта нізкі, ці надта худы, ці у цябе мярзотная прычоска. Прыніжэнне дзіцёнка на падставе яго выгляду хутчэй за ўсё толькі павялічыць яго фізічную ўразлівасць і непакой пра тое, як яго бачаць. Гэта можа прывесці да сур'ёзных праблем, напрыклад, харчовых разладаў. Бацькі мусяць вучыць сваіх дзяцей, як любіць сябе незалежна ад таго, як яны выглядаюць звонку. Другое. Правакацыйныя пытанні пра паводзіны. Накшталт, чаму ты так дзіўна сябе паводзіш? Чаму ты так ходзіш? Так жуеш? Так рухаешся ці размаўляеш? Дзеці схільныя верыць усяму, што кажуць іх бацькі, таму саркастычныя пытанні ці заўвагі як гэтыя могуць прымусіць дзіцёнка адчуваць, быццам з ім штосьці не так. Праз гэта яму вельмі цяжка быць сабой сярод людзей, нават у сталым узросце. І ён можа пасля трапіць у пастку няўтульнасці і страху, што іншыя могуць смяяцца з яго ці заўважаць хібы, якія яго таксічныя бацькі прыдумалі для яго. Трэцяе. Эгаістычнае жаданне. Хацелася б, каб ты не нараджаўся, трэба было зрабіць аборт. Шкадую, што ты ў мяне ёсць. Хацелася б, каб у мяне быў іншы дзіцёнак. Бацькам ніколі нельга казаць падобнае дзіцёнку. Гэта прымусіць яго адчуваць, быццам ён не павінен быў існаваць у гэтым свеце з самага пачатку, і ён не заслугоўвае жыццё. Такія заўвагі вельмі шкодныя для дзіцёнка і чалавека ўвогуле. Яны змяншаюць усё яго пачуццё асобы, што можа прывесці да нанясення сабе шкоды і ранняй дэпрэсіі. Замест гэтага бацькі павінны даваць яму пачуцці любові і вартасці. Чацвёртае. Прымушаць дзіцёнка адчуваць сябе перашкодай. На цябе ідзе зашмат грошай, так цяжка клапаціцца пра цябе, у мяне няма сілаў праз цябе. Калі нехта з бацькоў кажа гэта свайму дзіцёнку, той будзе адчуваць сябе перашкодай. Гэта прывядзе да несвядомага хавання сваіх патрэб, пачуццяў і праблем, проста каб ухіліцца ад грубасці дарослага. Некамерцыйная сістэма аховы здароўя дзяцей паведаміла, што недахоп любові і пяшчоты ці матэрыяльных рэчаў – гэта некаторыя з прычын, праз якія дзеці схіляюцца да рабавання і хуліганства. Пятае. Нездаровыя параўнанні. Чаму ты не такі, як брат, стрыечны брат ці іншыя дзеці? Іншыя дзеці лепшыя за цябе? Гэта значна панізіць самаацэнку дзіцёнка і прымусіць яго думаць, што ён ніколі не будзе самадастатковым, колькі б ён не спрабаваў. Таксама параўнанне з братам ці сястрой толькі пагоршыць нездаровыя адносіны паміж дзецьмі. Можа стаць прычынай рэўнасці і крыўды паміж двума. Дзецям трэба аднолькава даваць права будаваць уласную незалежную асобу. Шостае. Прамоўленыя абразы – гэта сцвярджэнні. Ты дурны, бескарысны, ты няўдачнік, у цябе ніколі не атрымаецца. Абсалютныя выслоўі накшталт гэтых нашкодзяць самаацэнцы дзіцёнка. Істотна, каб бацькі падтрымлівалі сваіх дзяцей, каб тыя верылі ў сябе. Сёмае. Пагроза быць пакінутым. Я пакіну цябе, я забудуся на цябе, ты прачнешся і ніколі не знойдзеш мяне, я проста знікну. Гэта прывядзе да дзіцячых праблем з пакінутасцю. Страху, што людзі, якіх яны любяць, пакінуць іх праз тое, што яны такія. Пакуль дзіцёнак расце, вера ў гэта будзе несвядома укараняцца ў яго розуме. Яму будзе цяжка давяраць будучым адносінам праз страх зыходу. І восьмае. Пустыя абяцанні. Калі зробіш гэта, я куплю вось тое, ці сходзім туды наступным разам, але пасля яны гэтага не робяць. Калі хтосьці з бацькоў робіць абяцанні, якія не выконваюцца, гэта падрывае давер дзіцёнка, прымушае яго адчуваць здраду. Рабіць пустыя абяцанні – выдатны шлях, каб навучыць дзіцёнка, як не давяраць іншым у жыцці. Хоць словы не шкодзяць фізічна, яны могуць быць неверагодна шкоднымі псіхалагічнаму і эмацыянальнаму дабрабыту.
Дзяцінства гэта істотная глава ў жыцці любога чалавека. Нашае дзяцінства будуе нашыя асобы, паводзіны і перакананні. Ці перажывалі вы якую-небудзь з гэтых формаў гвалту? Што думаеце пра іх? Ці ведаеце вы кагосьці, у каго яны зараз, і хто можа атрымаць карысць ад гэтага відэа? Калі ласка, падзяліцеся гэтым відэа, каб прыцягнуць увагу да гэтай праблемы. Каб сучасныя ці будучыя бацькі таксама маглі быць больш уважлівымі да таго, як яны размаўляюць са сваімі дзецьмі. Подписывайтесь на канал, каб атрымаць больш контенту па псіхалогіі. Дзякуй за прагляд!